хлопчики. Прывітанне, сябры. Ну і дзе наш Ілля? Не ведаю. Абяцаў прыйсці, але няма. Мусіць, нейкая важная справа яго затрымала. Ну так, без прычыны ён ніколі не спазняецца. А сёння спазніўся, і цяпер нам самім трэба думаць, як забаўляць гледачоў. Ну, з гэтым мы справімся. Давай, пакуль Іллі няма, загадкі адзін аднаму загадваць. Давай, і вы, сябры, таксама думайце над адгадкамі. Цур, я Ну, першы. добра, загадвай, я потым. Слухайце. Каляровае карамысла цераз рэчку павісла. Ну, што гэта? Каляровае? Так, Карамысла? ага. І цераз рэчку павісла. Угу. А што ж гэта можа быць? Можа, мост? Не, я ж кажу каляровае. А хіба мост не можа быць каляровым? Расфарбавалі яго і ўсё. Ну так, але гэта не мост, а адгадка зусім іншая. А што ж тады? Здаешся? Здаюся. Ха-ха. А вось нашы гледачы правільна адказваюць. Так, сябры? Гэта вясёлка. Ух ты! Сапраўды! Вельмі нават каляровая! Як я не здагадалася! Ну, нічога, затое цяпер ты ведаеш. Так, зараз моя чарга. Давай мы слухаем. Загадка такая. Пер'я наелася, у кашулю адзелася, спіць у ахвоту начная істота. Ляжыць, дзе і ты, 4 вухі і 2 жываты. Ого, 4 вухі і 2 жываты? А яшчэ пер'я ўнутры. Вось дык ну. Што ж гэта такое? Зусім лёгкі адказ. Ты кожны вечар з ёю сустракаешся, а раніцай развітваешся. Праўда? Угу. Калі? Калі з ложка устаеш. Сябры, вы ўжо здагадаліся? Так, яны ведаюць. Чуеш? Ну, падказваюць табе. Дык гэта падушка. Правильно. Здорава. У яе сапраўды 4 вухі і 2 жываты. Загадкі пазагадвалі, а Іллі нашага ўсё няма і няма. Відаць, сур'ёзныя справы. Тады давай пакуль мульцік паглядзім. Давай, сябры, і вы з намі. Не хачу такі Касі, знімі, кажу. Ну, Лесік, ну паглядзі, як ён табе пасуе. Ага, як гарбуз на галаве. Гарбуз? Ой, гарбуз не трэба. Давай тады, ну, іншыя ўборы прымяраць. Давай. Давай. Не могу. Смешна табе, так? А як жа ісці на свята? Лесік, ідзі ў хустачцы. Тое, што трэба. Сама ідзі. Гэта дзявочы ўбор. Добрага ранку усім. Ой, Ля, дапамажы. Нарэшце. Салют. Прывітанне, Ілля. Прабачце за спазненне. Трэба было сястрычцы дапамагчы. Нічога, мы і так зразумелі, што ты вельмі заняты быў. А што гэта за спрэчка тут была? Ну, Лесіку ні адна шапка не падыходзіць. А мне сёння на свята народных рамёстваў ісці. І там умова, абавязкова ў галаўным уборы. Вось мы і мераем усё, што ёсць. Свята народных рамёстваў? Думаю, там не такія шапкі патрэбныя. А якія? Зараз, дзе я тут яе бачу? О, вось. Калі ласка. Так. Напэўна, падыдзе. Ух ты! Ну як прыгожа. Не проста ух ты, а ух ты! І ён табе сапраўды пасуе. А з чаго такога ён зроблены? Не пазнала? Тады угадай. Блішчыць нібыта залаты. Можа, ён золата і ёсць? Не. Ну так, занадта лёгкі. А з пафарбаванай паперы? Не. З чаго тады? А Лесік наш чаму маўчыць? Чакаю сваёй чаргі. Не хачу Касю перабіваць. Малайчынка, выхаваны. Ды кажы ўжо, кажы! Маўчу я, бо не ведаю. Саломы. Правільна, Лесік. Як саломы? З той самай, што застаецца пасля збожжа? Не можа быць. Менавіта з яе. Вось дык ну,
Ніколі б не здогадалася. Цяпер ведай, саломапляценне вельмі старажытны і адзін з самых любімых відаў народных рамёстваў. Зараз Ілля покажу. пакажа. Вось, глядзіце. Ого! Ого! Тільки усяго робили з соломи, оказывается. Так, з яе нават цацкі для дзетак плялі і ўпрыгажэнні. Здорово! Ілля, а можна я надзену гэты капялюш на свята? Можна, вядома. Ён там якраз да месца будзе. Вось дзякуй. Цудоўна! З галаўным уборам Белісіка разабраліся, можна і мультик паглядзець. Глядзім. Хлопчики, а у мяне пытанне. Якое? Вось Лесік на свята народных рамёстваў пойдзе, так? Так, пайду сёння. Пра вырабы з саломы мы ўжо пагаварылі. А якія яшчэ рамёствы бываюць? О, іх шмат. Усіх і не пералічыць адразу. Нашы продкі заўсёды з павагай адносіліся да прыроды і ўмелі карыстацца яе падарункамі. Гэта якімі такімі падарункамі? Тымі, што ёсць і пад зямлёй, і на зямлі. Так, яны паўсюль. Загадкамі гаворыце, хлопчыкі? Незразумела? Не-а. А давай так, мы з Ілёй будзем табе паказваць прадметы, зробленыя народнымі майстрамі, а ты павінна будзеш здагадацца, з чаго яны. І тады мне стане зразумела, так? Так. Ну што, я згодная, давайте. Ну, шукай тады, Ілля. Добра, зараз. Вось і першая загадка. Клас, падыходзіць. Кася, з чаго гэты домік зроблены? Ух ты, які прыгожанькі! А з чаго ён? Вельмі падобна на пластылін ці О, можа ён з пластмасы? Не, ну якая ж пластмаса ў старадаўнія часы? Гэты домік зроблены з гліны. Ёсць такі від глебы. Па якой мы ходзім? Так, мы нават можам не здагадвацца, што пад намі гліняны пласт. А нашы продкі яго адшуквалі і рабілі розныя карысныя рэчы. Посуд, прылады для працы ці нешта прыгожае, як той цацачны домік. А, вось якія падарункі прыроды вы мелі на ўвазе. Пад зямлёй гэта гліна. А на зямлі тая салома, з якой мой новы капялюш зроблены. Не толькі салома ці гліна. Вось, глядзіце. Ух ты! О, як прыгожа! А я ведаю, з чаго гэта зроблена? Няўжо? З дрэва! Правільна. Дрэва самы любімы матэрыял з даўніх часоў. З яго робяць і мэблю, і посуд, і прылады працы. І нават дамы. Дрэвы шмат чаго давалі і даюць людзям. А з вярбы можна нават абутак зрабіць. О, а як гэта? А, я здагадаўся. Ты пра лапці кажаш, Ілля? Так, пра іх. Ой, а гэтыя прыгожыя строі, яны з чаго зробленыя? З ільну, расліна такая. Цудоўнае адзенне атрымліваецца. Яго нават зараз носяць. А калі упрыгожваюць вышыўкай, атрымліваюцца прыгожыя вышыванкі. О, проста любата! Я б такое з задавальненнем носила. Ну як жа, оказывается, цікава вывучаць народныя рамёствы. І гэта мы яшчэ далёка не ўсё пералічылі. Калі хочаш, Кася, хадзем са мной на свята і не такое ўбачыш. Хачу! Ой, але ж у мяне галаўнога ўбора няма. Што-небудзь прыдумаем. Калі што, табе можна і ў хустачцы ісці. Правильно! А можна і мне з вамі? Вядома. Ура! Мы ўсе пойдзем! Разам будзе весялей. Ага, А зараз чарга глядзець яшчэ адзін мультфільм. глядзім. Глядзім. Сябры, наша праграма падышла да завяршэння. У нас сёння наперадзе грандыёзныя планы. Мы з сябрамі пойдзем на свята народных рамёстваў. А вы выбралі, чым зоймецеся сёння? Калі не, нічога. Дзень толькі пачынаецца. Мы жадаем правесці яго цікава. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. А мы, як заўсёды, сустрэнемся зранку. У нашым добраранку!